Хвала Христу, дорогие братья и сестры, поважанные телеглядачи. Это телепрограмма «Радость Евангелия». И сегодня с вами буду я, ксёнц Марек Заневский, викарий парафии Узвижения Крыжа Святого у Лиди. Дорогие братья и сестры, сегодняшнее Божие Слово присвечено заповедям Бога. Давайте разом задумаемся, для чего Бог нам дает эти заповеди и на во что нам их выконывать. Створаючи человека, Бог покинул у его сердце моральный кодекс, дякуючи якому человек может одрознивать, что есть добро, а что зло, як одрознивая правую руку от левой. И каждый человек має сумление, и это сумление володає особливой здольностью, чулостью на думки, слова и учинки. Однако после першородного греху человеческое сумление стало деформоваться, привыкать до зла, стало меньше чулым, больше обыяковым, а навод самоподманливым. И это привело до того, что у старым заповете Бог не покидает человека с его греховностью, але перший идет на сустрач, заключаючи заповед с человеком. Заповед Бог заключает с человеком неодноразово. Меж іншим мы ведаем про заповед с Ноем, с Абрахамом и, конечно, про заповед, даденный на горы Синай Моисею. Там Бог нагадывает человеку его моральный кодекс, який от початку был досконало вписан у человечую натуру. Каб его нагадать, Бог дает 10 заповедей, декалог, дякуючи якому можно вести життё справедливо и быть близко до Пана. Тому Божие заповеди не являются по своей сутности каким-то обмежеванием человека и его свободы. И они, наоборот, еще глубее раскрывают сутность свободы человека, его годность, закликают до сыновней верности Богу, як Айцу. Так само они позволяют человеку выховывать себе у правде, поляпшаючи отношения до самого себе, до ближнего, до Бога и наогул до усяго осяроддзя, у яким человек живе. Тому заповеди – это той житёвый ориентир, без якого нам, людям веры, самостойно не знайсти шлях до Бога. Это, можно сказать, компас кожного сумлення. Так само, як чуем у першым читанні з Другозаконня, заповедь не з'являється чимсь немагчимим для виконання. Бог не жадає ад нас немагчимого. Гэта не штосьці тяжкое і недосягальнае для цябе, але наадварот, гэта слово вельмі блізкае да цябе. Яно ў тваіх вуснах і ў тваім сэрцы, каб ты мог выконваць яго. Значыць, кожны з нас без выключэння пакліканы да жыцця паводле Божых запаведзяў. Сённяшняя Евангелія раскрывае асноўную мэту і сэнс дадзеных Богам запаведзяў. Зразумець гэтую праўду нам дапамагае Єзус, якога вырашыў выпрабаваць кніжнік. Ён добра ведаў, як атрымаць у спадчыну жыццё вечнае, таму запытаў аб гэтым Єзуса толькі з адной мэтай, каб знайсці ў яго мове, у яго навучанні некую спрэчку і зачэпку, каб пазней было ў чым абвінаваціць. І калі Єзус йому мудра адказаў пытанням на пытанне, той працитаваў тады урывак з запаведзі аўторы, якіх было ажно 613. І кніжнік адказаў добра: «Любі Пана Бога твайго ўсім сэрцам твоїм, і ўсёй душою твоєю, і ўсёй моцею твоєю, і ўсім розумам твоїм, і ближнього свайго, як самого сябе». Єзус сказав йому: «Слушна ти адказав, так рабі будзеш жыць». Вось той адказ на пытанне кніжніка, які ён ведаў. Але каб апраўдацца перад Єзусом, кніжнік робіць выгляд, быццам бы не ведае, хто яго ближні. Таму другое пытанне кніжніка было ўже не выпрабаваннем Єзуса, а спробай нейкім чынам згладзіць, схаваць свой дрэнны намер, які ён меў на пачатку. А Єзус, які выдатна ведае намеры і прагненні сэрца, не дазваляе існаваць крывадушнасці і няпраўдзе. Ён, які ёсць святлом,
разганяе цемру усялякай няпраўды. Езус распавядае яму прыпавесць пра добрага самараніна. Звярніце ўвагу, дарагія браты і сёстры, на адну адметнасць. Габрэі не любілі самаран, не цярпелі іх наогул і не толькі з імі не размаўлялі, але па магчымасці стараліся нават з імі не сустракацца. Гэта непрыязнь была ўзаемнай. Памятаеце, калі Езус са сваімі вучнямі хацеў увайсці ў адну з самаранскіх вёсак, каб там адпачыць у дарозе да Єрусалема, то жыхары гэтай вёскі іх не прынялі. І тады Якуб і Ян хацелі выклікаць агонь з неба, каб іх знішчыў. А Езус у гэтай прыпавесці ставіць самараніна ў прыклад, вымушае кніжніка здаровай чалавечай логікай прыйсці да высновы, што менавіта нейкі там самаранін з'яўляецца бліжнім, з'яўляецца героем гэтай прыпавесці, якога Езус ставіць яму ў прыклад. Не святара, не левіта, а нейкага самараніна, якога ніхто не цярпеў. Уявіце сабе, якую пакору павінен быў прыняць кніжнік, каб вызнаць гэтую праўду. Той, хто паступіў з ім міласэрна, той з'яўляецца бліжнім. А на заканчэнне гэтай размовы з кніжнікам Езус кажа: «Ідзі, і ты рабі таксама». Мае дарагія, сёння Езус кожнаму з нас нагадвае асноўную запаведь, якая павінна быць прынцыпам нашага хрысціянскага жыцця. «Любі Пана Бога твайго ўсім сэрцам тваім і ўсёй душою тваёю, і ўсёй моцаю тваёю, і ўсім розумам тваім, і бліжняга свайго, як самаго сябе». Калі мы гэтыя словы прымем у сэрца, калі зразумеем канчатковую мэту і сэнс Божых запаведзяў, калі ўсвядомім, хто ёсць наш бліжні, то выконваць гэтую запаведзь будзе нам значна лягчэй. А праз яе мы рэалізуем наша агульначалавечае пакліканне да святасці і да сапраўднага хрысціянскага жыцця. Таму і сёння Езус у нас пытаецца: «Хто твой бліжні?» Калі мы знойдзем у сабе адвагу адказаць на гэтае пытанне, то і да нас Езус звернецца падобнымі словамі: «Ідзі і будь міласэрным». Вялікі дзякуй за ўвагу. Хвала Хрысту.